Станнем ретро-аўтамабіляў работнікі прадпрыемства «Гомельэнерга» праводзяць з 2012 года. За гэты час быў зроблены толькі адзін перапынак – у 2020-м за кавіду. Сёлета ў калоне 6 машын, самая старэйшая – грузавы газ. Выраблена ў 43-м і, верагодна, паспела прайсці па франтавых дарогах. У цэнтры ўвагі і знакамітая пабеда. Яе ўзрост каля 70 гадоў. У гэтым годзе маршрут прабега прадугледжвае наведванне Лагойскага района Мінскай вобласці, дзе да гомельскіх аўто далучацца тры мясцовыя рэтрамашыны. Апрача таго, больш як 120 чалавек праедуць маршрут на аўтобусах. За 12 лет мы проехали всю Гомельскую область и мемориальные комплексы и частично побывали в Могилевской области. В этом году мы запланировали в связи с 80-летием освобождения нашей родины от немецко-фашистских захватчиков посетить Минскую область, Лагойский район. Першай кропкай, дзе спыніліся ўдзельнікі аўтапрабега, стала алея герояў у Гомелі. Далей яны наведаюць урочыша Іванаўшына ў Лагойскім раёне, месца масавага расстрэлу мірных жыхароў падчас вялікай айчыннай. Пасля ў праграме мемарыяльныя комплексы «Дальва» і «Хатынь».